хочу Твое виконать слово, у змаганні з грахом моцним быть, присвятить Тебе думки и справы, кожний день по Євангелію жить. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. Коли хочешь иметь вечное счастье, радость полную з рук Пана взять, треба цалком отдать себе Богу, послухмяним Його волі стать. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, на вігілійній святой мши 17-й неділі звичайної. І сьогоднішній день ми переживаємо з вельми радісною, таким радісним днем для Шепетяна і Марії, які сьогодні дякують Пану Богу за 50 років свого суженського життя. І це вельми велика радість для нас і так само великий узор для кожного з нас, що можна 50 років жити разом. Тому эту найсвятейшую ахвяру я буду молиться за вас. Просиш доброго Бога области здоров'я для вас. Потрібні ласки на кожний день. Особливо опеки на святейшей Панни Марії, даров Духа Святого для вас, каб і далей, може ще так 50 років разом. Нехай вас добрий Бог благословляє. За все додорвай своєю любов'ю. Ксьонц Роман буде відправляти эту святейшую ахвяру в інтенції ахвяровання об повазі до зачатого життя, об щасливому народженні дитяті і об дари зачаття. Каб годно пережити эту найсвятейшую ахвяру, перепросим Бога за наші грехи. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинками, занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амин.
Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей, Пане Боже, Владыко небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, Які береш на себе грехи свету. прими моление наше, який сидиш праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже, оборонця усіх, хто на Тебе спадзяецца, без Тебя нема нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Твоёй милосерднасцю і навучи нас мудро карыстацца зямнымі добротамі, каб яны вялі нас да добра вечнага, праз Пана нашага Ісуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у єдності Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання першої книги Володарства. У ті дні у Гібеоні з'явився пан Соломону уночі під час сну і сказав: «Что хочешь, каб я дал тебе?» И сказал Соломон: «Теперь, пане мой, Боже, ты поставил королем слугу твоего замест батьки моего Давида. Але я молодый и недосвеченный, каб владарить, и вось слуга твой сярод народа твоего, яким ты выбрал, народ такого великого, что его нельга полечить и переписать. Тому дай слузе твоему сердце, якое буде разуметь, як кіраваць народом, як адрозніваць добро і зло. Бо хто ж може кіраваць таким великим народом, як твой? І сподобалося пану тое, аб чым Соломон попросил яго. Тады пан сказал яму: «Паколькі ты попросил себе гэта, а не попросил доўгага жыцця, багацця або згубы твоих ворогов, але попросил розуму, каб разумець, каб умець судзіць, то я зраблю паводле слова твайго. Я дам табе такое мудрое и разумное сердце,
якога не было да цябе, ні ў каго і не будзе пасля цябе. Гэта Слова Божае. Як же люблю я Твой закон, о Пане, як же люблю я Твой закон, о Пане. Я сказаў мой лёс, о Пане, захоўваць Твае словы. Закон вуснаў Тваіх для мяне лепшы, чым мноства золата і срэбра. Як жа люблю я Твой закон, о Пане. Міласць Твая няхай мяне суцяшае, як сказаў Ты слузе свайму. Міласэрнасць Твая няхай прыйдзе да мяне, і я буду жыць, бо закон Твой суцяшэнне маё. Як жа люблю я Твой закон, о Пане. Таму я люблю Твае запаведзі больш, чым золата, чыстае. Таму крулю я ўсімі загадамі Тваімі і ненавіджу кожны шлях ілжывы. Як жа люблю я Твой закон, о Пане. Цудоўнае сведчанне Тваё, таму захоўвае іх душа моя. Адкрыццё словаў Тваіх асвятляе і дае разуменне простым. Як жа люблю я Твой закон, о Пане. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, мы ведаем таксама, што тым, хто любіць Бога, пакліканым па Яго пастанове, всё садзейнічае дзеля добра іхняга. Бо каго Ён наперад пазнаў, таго і предвызначыў быць падобным да вобраза Сына Свайго, каб Ён быў першародным між многімі братамі. А кого предвызначыў, того і паклікаў. Кого паклікаў, того і апраўдаў. А кого апраўдаў, і таго і ўславіў. Што ж скажем на гэта? Калі Бог за нас, хто супраць нас? Той, які Сына Свайго не пашкадаваў, але аддаў Яго за ўсіх нас. Як жа нам не дасць і разам з ім усяго? Гэта Слова Божие. Дякуємо, Пане Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный Ты, Ойче, Пане неба и земли,
царство детям. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Пан з вами. И за Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матфея. Хвала Тебе, Пане. У той час Ісус сказав народу: «Валадарство небесне подобне до скарбу, схаванага у полі, які знайшов чалавек і утаїв. У радасці ад гэтага ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе гэтае поле. Яшчэ валадарство небесне падобнае да купца, які шукае прыгожых перлін. Знайшоўшы адну каштоўную перліну, ён ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе яе. Валадарство небеснае падобна таксама да нерата, закінутага ў мора, што збірае рыбу усялякага кшталту. Калі ён напоўніўся, яго выцягнулі на бераг, і, сеўшы, добрае сабралі ў посуд, а благое выкінулі вон. Так будзе пры сканчэнні свету. Выйдуць анёлы і аддзеляць ад праведнікаў благіх і кінуць іх у вогненную печ. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў». Езус спытаўся іх: «Ці зразумелі вы ўсё гэта?» Яны адказалі яму: «Так». Ён жа сказаў ім: «Вось чаму усялякі кніжнік, навучаны пра валадарства нябеснае, падобна да гаспадара, які выносіць са скарбніцы сваёй новае і старое». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка. Мілан Христе Пану, дорогие браты і сёстры, сённяшняе Евангелие распавядае нам пра кароткія прыпавесці. І ўсё ж Езус змясціў іх адно з самых важных пытанняў чалавечага жыцця. Што сапраўды варта таго, каб аддаць за яго ўсё? Кожны чалавек нешта шукае. Адны шукаюць шчасце, багацце, любові, бяспекі, здароўя ці нават прызнанне. Часам нам здаецца, што калі мы атрымаем яшчэ адну рэч, яшчэ крыху больш грашоў, яшчэ лепшую працу, большы дом ці навейшы аўтамабіль, тады мы будзем сапраўды шчаслівыя. І калі нават чалавек гэта атрымлівае, то напрыканцы ён кажа, што не ў гэтым яго шчасце, што яшчэ нечага яму не хапае. І Езус сёння распавядае пра чалавека, які знайшоў скарб і схаваў яго схаванае ў полі. Ён знайшоў яго выпадкова, пасля прадаў усё, што меў, і купіў гэтае поле. Таксама ён распавядае пра купца, які ўсё жыццё ішкаў каштоўныя перліны. І вось калі ён знайшоў гэтую каштоўную перліну, ён таксама ўсё прадае і купляе толькі вось гэтую адну перліну. На першы погляд гэта дзіўна, што людзі так вось прадаюць усё і купляюць тое, што неабходнае можа для іх. Але пан Езус кіруе наш сённяшні зрок на тое, што найгалоўнейшае. Гэтым скарбам, напэўна, не з'яўляецца ані поле, ані гэта перліна. Гэтым скарбам з'яўляецца валадарства нябеснае. Значыць, жыццё з Богам. Гэтым скарбам ёсць сам Езус Христус. Чаму Езус гаворыць пра гэты скарб? І тут вельмі важна цяпер пачуць. Бо скарб гэта тое, чаго не відаць адразу. Скарб гэта тое, чаго не відаць адразу. Гледзячы на звычайнае поле, ніхто не згадаўся б, што пад зямлёй схаваны вялікі скарб. Таксама многія людзі глядзяць, мае даражэнькія, на касцёл, на святую імшу, на споведь, на малітву. Знешне, што ў гэтым такога? Касцёл і касцёл, так, прыгожа зроблены. Святая імша, як святая імша, споведь, малітва. Мы ўсё гэта ведаем. І калі мы будзем знешне глядзець, так, сапраўды, тут нічога няма надзвычайнага. Але калі мы заглянем унутр, калі мы распазнаем гэту таямніцу, што яна нясе за сабой, вось толькі тады мы пачынаем разумець, які скарб яна нясе за сабой. Бо касцёл гэта не сцены, гэта ўсе мы. Мы жывы касцёл. На святой імшы кожны з нас прымае жывое цела Христовае.
На споведзі Бог цябе так любіць і так табе прабачае. Аддай за цябе ўсё яшчэ раз. І малітва – гэта заўсёды дыялог з Богам. Вось так я размаўляю з жонкай, з мужам, з дзяцьмі, вось таксама паразмаўляй з Богам. І вось толькі тады ты пачуеш, у чым гэты скарб, у чым гэта каштоўнасць. Дарагія браты і сёстры, гэта падобнае да чалавека, які глядзіць на поле, кажа, што гэта толькі поле. Ён не ведае, што пад паверхняй схаваны з'яўляецца скарб. Таксама дзейнічае вера. Звонка яна здаецца звычайнай, але той, хто сапраўды сустрэўся з Богам, адкрывае нешта такое, чаго свет даць не можа. І вось калі вам пры жыцці альбо будзеце здольныя сустрэць чалавека, які вось навярнуўся пасля шмат гадоў аддалення ад Бога, і паразмаўляйце, канкрэтна паразмаўляйце з гэтым чалавекам, што яго падзвігла да таго, каб змяніць сваё жыццё. Тады вам раскажа сваю гісторыю жыцця, як ён адкрыў гэты скарб, скарб у Езусе Хрысце. Звернем увагу яшчэ на адну рэч. Першы чалавек знаходзіць скарб выпадкова, другі шукае яго ўсё жыццё. І гэтым Езус нам паказвае, што людзі прыходзяць да Бога рознымі шляхамі. Адны з дзяцінства жывуць пабоч касцёла і прыходзяць, бо так мама казала, бабуля казала, бо так трэба. Іншыя шмат гадоў не вераць, адыходзяць, блукаюць, але калі нешта збываецца ў іх жыцці, тады яны пачынаюць прыходзіць да Бога. Многія людзі нашага часу, якія жывуць, якія кажуць, толькі калі я захварэў, тады толькі пазнаў Бога. Страціў блізкага чалавека, ці калі ў мяне нарадзілася дзіця, я зразумеў, што Бог самае галоўнае. І вось тут мы даходзім да сутнасці, нашага дэвіза, нашага жыцця. Калі трывога, тады да Бога. І вось мы тут павінны разразумець, дарагія браты і сёстры, што для мяне галоўнае. Калі нешта змяняецца ў маім жыцці, калі прыходзяць клопаты, толькі тады я бегу да Бога. Ці ён з'яўляецца маім панам і валадаром, нягледзячы, будзе ў мне жыццё добрае ці кепскае. І вось я прыходжу да яго заўсёды, ці толькі тады, калі мне нешта патрэбна. І тут мы падыходзім да самых цяжкіх слоў Евангелія. Прадаў усё, што меў. І першы, і другі таксама зрабілі, прадалі ўсё, што мелі. Езус не кажа, што мы павінны сёння таксама прадаць свой дом, кватэру. Не пра гэта кажа Езус. Ён кажа, што нельга мець Бога толькі тады, калі гэта нічога табе не каштуе. Кожная сапраўдная любоў патрабуе ахвяры. Бацькі адмаўляюцца ад свайго часу дзеля дзяцей. Муж і жонка вучацца прабачаць адзін аднаму. Студэнт прысвячае шмат гадзін, каб атрымаць адукацыю. Спартсмен шмат часу, шмат цяжкай трэніровак робіць дзеля толькі аднаго медалю. Ніхто не дасягае вялікіх рэчаў без вісілку. Чаму ж з валадарствам Божым павінна быць інакш? Часам трэба адмовіцца ад граху, дараваць чалавеку, адмовіцца ад помсты, знайсці час на святую мішу, хоць прасцей было б застацца дома і паляжаць. Вось што азначае нашае прадаць усё. Не страціць маёмасць, а паставіць Бога на першае месца ў сваім жыцці. Ведаеце, калісьці я чытаў такую прыгожую гісторыю пра аднаго місіянера, якому задалі пытанне, ці ён не шкадуе, што пакінуў родны дом, што выехаў на місіі, страціў гэту сваю, можа, прыгожую маладосць і зручнае жыццё. На што ён адказаў: чалавек не шкадуе маленькай свечкі, калі знайшоў сонца. Менавіта гэта і хоча нам сёння сказаць пан Езус. Калі чалавек адкрые Бога, ён не адчувае сябе абабраным. Ён разумее, што атрымаў значна больш, чым аддаў. Апошняя прыпаведзь гаворыць пра сетку, закінутую ў мора. У сеткі трапляюць усе рыбы, і толькі напрыканцы адбываецца аддзяленне добрых ад дрэнных рыб. І гэта напамін, што Бог дае кожнаму чалавеку час. Ён не судзіць адразу, не перакрэслівае чалавека пасля яго першага граху. Толькі настане дзень, калі кожны стане перад Богам. І тады Бог не будзе пытацца,
колькі ты маеш грашоў і якую займаў пасаду, ці быў ты папулярным. Ён хутчэй спытаецца, ці адкрыў ты ўва мне свой скарб, ці сапраўды ты паверыў, ці жыў ты паводле Евангелія і ці навучыўся ты любіць. Вось гэта вельмі важна. Ці навучыліся мы за сваё жыццё любіць адзін аднаго. Дарагія браты і сёстры, кожны з нас штодня робіць выбар. Мы прысвячаем свой час таму, што лічым найбольш каштоўным. Наш каляндар і нашы выдаткі вельмі часта паказваюць, дзе сапраўды знаходзіцца мой скарб. Альбо, як усе мы маем сёння тэлефон, розныя соцсеткі, і можаце сабе самі адказаць, ці Бог у мяне стаіць на першым месцы, ці вось гэты тэлефон, каля якім, можа, я сяджу вельмі шмат часу. Таму сёння варта задаць сабе некалькі пытанняў. Ці сапраўды Езус з'яўляецца для мяне самым вялікім скарбам, ці толькі дадаткам да майго жыцця? Ці знаходжу я час на малітву не таму, што так трэба, але таму, што хачу сустрэцца з тым, каго люблю? Ці гатовы я адмовіцца ад таго, што аддаляе мяне ад Бога? Калі сёння яшчэ мой адказ гучыць «не», то не трэба ніколі губляць надзею. Трэба прасіць сёння Бога толькі аб адным, каб Ён адкрыў мае вочы, здольныя заўважыць скарб, схаваны ў гэтым полі. Бо той, хто сапраўды адкрые Хрыста, зразумее, што знайшоў самую каштоўную перліну свайго жыцця. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Отца Усемагутнага, неба і зямлі, адзінага Пана Езуса Хрыста. Перед усімі вякамі, Бога ад Бога, Святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, і ўцелавіўся Духа Святога з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны, пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Цяпер мы будзем сведкамі вельмі важнага выдарэння. Цяпер пан Ян і пані Марыя будуць аднаўляць свае сужанскія абяцанні, таму мы таксама павінны іх устрымаць, падтрымаць нашай малітвай. Дарагія сужанцы, некаторы час таму вы заключылі перад Богам сакраментальны сужанскі саюз, з'яднаўшыся між сабой у Хрысце на ўсё жыццё. Таму вы абяцалі сабе любоў, вернасць і сужанскую сумленнасць, а таксама трыванне ў супольнасці сужанскага жыцця аж да смерці. У знак таго, што вы хочаце ўсё больш дасканала выконваць гэтыя святыя абавязкі, падайце сабе правыя рукі і дайце адказ на пытанні, якія я вам задам ад імя Касцёла. Ці жадаеце вы ўсё дасканалей любіць адзін аднаго, беручы за ўзор ахвярную любоў Хрыста, які даў за вас сваё жыццё? Жадаем. Жадаем. Ці жадаеце вы ўсё глыбей праяўляць адзін да аднаго павагу і жыць у дасканалай сужанскай вернасці?
Жадаем. Жадаем. Ці жадаеце вы падтрымліваць адзін аднаго ў клопатах і радасцях, у здароўі і хваробе, служачы сабе ад усяго сэрца і молячыся адзін за аднаго аж да канца вашага жыцця? Жадаем. Жадаем. Няхай Пан сцеражэ вас ва ўсе дні вашага жыцця, няхай суцяшае вас у нягодах, дапамагае ў спрыяльны час і шчодра дорвае ваш дом сваім благаслаўленнем. Праз Хрыста, Пана нашага. Усё служыць на карысць тых, хто любіць Бога, таму з любою праставім яму нашыя просьбы. Молімся за папу Льва, каб Бог захоўваў яго сэрца мудрым і чыстым дзеля дабра ўсяго касцёла. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх веруючых, каб яны дбалі пра скарб веры, атрыманы падчас святога хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто шукае сэнс жыцця, каб яны знайшлі яго ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Молімся в інтэнцыі святой мшы за Шапет'яна і Марыю, якія сёння дзякуюць Пану Богу за 50 гадоў сужанскага жыцця, просячы добрага Бога, каб падарыў іх ласкай здароўя, патрэбнымі ласкамі на кожны дзень, для іх, для родных. Няхай добры Бог благаслаўляем на кожны дзень. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб святой мшы, ахвяраванай аб павазе да зачатага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні дзіцяці і аб дары зачацця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых вернікаў, каб Христос прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы прагнулі і шукалі найперш валадарства Божага. Цябе просім. Божа, Ты прызначыў нас быць падобнымі да Твайго Сына. Выслухай нашы маліты і благаславі свой народ. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Нашыя дары прыймі, о Божа, што складаем на алтар Табе. З верай і надзеяй, Пане, просім, а дары любоўю хай душа Табой жыве. З верай і надзеяй, Пане, просім, а дары любоўю хай душа Табой жыве. Дай пазнаць нам волю Тваю, Пане, памажы нам да Цябе прыйсці. Хочам быць з Табою ў небе разам, Тваю веліч і магутнасць вечна каб хваліць. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяры з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі дары, якія мы Табе складаем з таго, што, дзякуючы Тваёй шчодрасці, атрымалі. Няхай праз моц Тваёй ласкі гэта ахвяра свяціць нашае зямное жыццё і прывядзе нас да радасці вечнай праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі, І з духом Тваїм угору сэрцы, узносім їх до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты ў сваёй міласэрнасці так полюбіў свет, што спаслаў нам як адкупіцеля свайго Сына. Ён стаў падобным да нас ва ўсім апрача граху. Каб Ты мог любіць у нас тое, што полюбіў у сваім Сыне. Праз Яго паслухмянасць Ты вярнуў нам дары сваёй ласкі, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Таму з анёламі і усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы.
Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, краніца усялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таемница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыні нас згоднымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прыймаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым, Львом, біскупам нашым, Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавленные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь
нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас сяго злога, дай ласкаво супокой дні наші, допоможи нам милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны сялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. По Твою владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею одарить його супокоєм і єдністю, які живеш і володариш на віки вічні. Амин. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И за Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Яго. Молитва з вусна у моих лється, у души моей Бог живе. Придите, люди, уславляймо Пана, песню подяки заспеваем, и пред Яго обличам спев прославлення хай гучить. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Яго. Молитва з вусна у моих лється, у души моей Бог живе. Наш Пан великий в руках ягоних, вершині горов і всі землі, безмежа прорських просторов, бо Он створив весь свет. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Яго. Молитва з вусна у моих лється, у души моей Бог живе. Мы на колени перед Им станем и схилим чола, бо Он наш Пан, а мы Яго овечки, и Он наш Створитель, Отец. Что за радость, Бог наш есть так близко, сердце мне говорить про Яго. Молитва з вусна у моих лється, у души моей Бог живе. Молитва з вусна у моих
Помолимся. Пане наш Боже, мы приняли на святейший сакрамент вечный успомин муки Твоего Сына, ученик об гэты дар Его невыказной любови, посприял нашему збавлению, праз Христа Пана нашего. Амен. Запрашаем ближе алтара маці, якія чекають на народження свого дитяті, на благословлення. Не бойтеся, падходзьце, вельмі важнае выдарэнне таксама. Пан з вамі. З Духом Твоїм. Пане Божа, стварыцель усіх людзей, Твой Сын, моцы Духа Святога, нарадзіўся з Паннай Марыі, выплаціў даўні доўг першароднага граху і адкупіў чалавецтва. Прымі ласкава пакорныя малітвы сваёй слугі, якая просіць аб шчасці патомства, якое павінна прыйсці на гэты свет. Няхай шчасліва народзіць сваё дзіця, каб увайшло да супольнасці Тваіх вернікаў і праз святыя паводзіны заслужыла вечнага жыцця, праз Христа, Пана нашага. Амен. Што ж, вялікі дзякуй, дарагія браты і сёстры, за дар супольнай малітвы. Сёння, як бачыце, маем вельмі шмат розных выдарэнняў і 50 гадоў служанскага жыцця, і тут матулі прыйшлі, якія чакаюць на сваё патомства. Таму дзякуем Богу за такія выдарэнні ў нашым жыцці, што кожны з нас можа быць такім сведкам гэтых выдарэнняў. На сённяшні дзень, на сённяшні вечар, на ўсе наш працавіты тыдзень прыміце цяпер Божае благословенства. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Ти найвищейший, ти найвищейший, Ты найвышейший наш Бог, Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо Ты найвышейший наш Бог. Ты найвышейший, Ты найвышейший, Ты найвышейший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо Ты найвищейший наш Бог. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.